Саша, гляди в камеру. Вітаем вас, беларуская служба радыё Свабода. Мы ў прамым эфіры знаходзімся на Ружанскім палігоне. Сюды запрасілі беларускіх і замежных журналістаў. Зараз вам зачытаю, як называецца гэтая частка вучэнняў, за якой мы з вами будзем назіраць. Гэта практычнае нанесенне авіяцыйнага ўдару з прымяненнем авіяцыйных сродкаў знішчэння. Ну, фактычна гэта нам з вами пакажуць тут авіяцыйны бой. Я зараз папрашу аператара ўсё ж такі, пакуль што заставайцеся вот ззаду, я цяпер знаходжуся на фоне міжнародных назіральнікаў разам з журналістамі. Іх тут досыць шмат, з некаторымі з іх мы паспелі пагаварыць. Праўда, ніхто з іх не пагадзіўся размаўляць з намі онлайн, але тым не менш людзі ахвотна даюць каментары. Мы даведаліся, што некалькі краінаў прыехалі назіраць за першым этапам і другім этапам сумесных беларуска-расійскіх вайсковых вучэнняў. І гэта і Латвія, гэта і Польша, і Нарвегія, і Швецыя, і Эстонія. У асноўным гэта краіны, канешне, якія суседнія з Расіяй і Беларусю. Самае важнае, што ўдалося даведацца, што яны назіраюць за вучэннямі і таксама наведваюць тыя аб'екты, па праграме, якая была складзена Беларусю. У іх няма магчымасці, канешне, пайсці туды ці пайсці сюды, як нам сказаў адзін з назіральнікаў. Але гэта сітуацыя не адрозніваецца ад таго, што адбываецца на вучэннях у іншых краінах. І давайце ўжо ўсё ж такі глядзець за тым, як пачынаюцца вучэнні. Наколькі тут ёсць такі назіральны пункт, павакол якога ўсе мы знаходзімся, і тут унутры сядзіць адмысловы вайскоўцы, які дзеля нас, як у тэатры, проста тлумачыць, што адбываецца ў небе. Самолет Су-24МР воздушно-космических сил Российской Федерации. Калі вам не было чуваць, я паўтару, што цяпер будзе выконваць разведку самолет Су-24, гэта расійскі самолет. Таксама мне рэдактар цяпер падкажа, ці чуваць вам голас гэтага вайскоўца, які тлумачыць нам, што адбываецца ў небе. А пакуль ніхто не ляціць, раскажу, што мы з вами можам назіраць ужо адну з часткаў вучэнняў другого этапа. Сумесныя расійска-беларускія вайсковыя вучэнні пад назвай «Захад-2017» пачаліся 14 верасня. Працягнуцца яны да 20 верасня. Агулам на тэрыторыі Беларусі ва вучэннях удзельнічае 10 200 чалавек, з іх 3000 расійскіх вайскоўцаў. Але агульная колькасць, паколькі вучэнні адбываюцца не толькі на тэрыторыі Беларусі, але і на тэрыторыі Расіі, то агулам у гэтых вучэнняў заняты 12 700 чалавек. Так шмат гавару пра гэту лічбу, таму што дагэтуль пытанне колькасці расійскіх вайскоўцаў і расійскай тэхнікі, якая удзельнічае ў гэтых вучэннях, абмяркоўваецца. Таксама задавала гэта пытанне міжнародным назіральнікам, ці могуць яны нейкім чынам ацаніць гэтую лічбу. У іх такой магчымасці няма. Тут адзін з іх нават пажартаваў, што хіба што толькі лічыць па галовах тых, каго мы бачым на полі. Мы таксама можам паглядзець, што мы можам у такой жа самай сітуацыі. Мы, журналісты, знаходзімся, як і замежныя назіральнікі, і тое самае, напэўна, можам бачыць. Але пытанне колькасці расійскіх вайскоўцаў, якія ўдзельнічаюць у вучэннях, гэта галоўная прэтэнзія суседніх краінаў і непакою суседніх краінаў да гэтых вучэнняў «Захад-2017». Папярэднія вучэнні, я нагадаю, што яны праводзяцца раз на 2 гады, з 2009 году, такой надзвычайнай увагі не выклікалі.
Але сёлета і найперш краіны Балтыі, а таксама Украіна выказвалі свой непакой з нагоды таго, што вялікая канцэнтрацыя вайскоўцаў і вайсковай тэхнікі знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі. Беларускае кіраўніцтва вайсковае здымае гэты непакой тым, што падкрэслівае, усе вучэнні праводзяцца на палігонах, якія размешчаны як мага далей ад краінаў суседніх дзяржаваў, і таксама ўвесь час падкрэслівае колькасць расійскіх вайскоўцаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, гэта 3000 чалавек. Таксама начальнік генеральнага штаба падчас свайго першага брыфінгу Олег Белаконеў запэўніў усіх, што расійскія салдаты пакінуць тэрыторыю Беларусі да 30 верасня. Я таксама першы раз увогуле на вайсковым палігоне. Вот так ён выглядае. Агулам гэта 7,5 тысяч гектараў, як нам сказалі на пачатку перад пачаткам гэтых вучэнняў. Быў адмысловы брыфінг, дзе тлумачылі, што гэта за палігон, які ён. Палігон гэты утварыўся пасля вайны ў 1946 годзе, і таксама распавялі пра сцэнар менавіта гэтай часткі вучэнняў, якія мы з вами бачым. Абяцалі, што наносіць удары і праводзіць вучэбныя дзеянні будуць з актыўнасцю не менш якраз на хвіліну. Каго цікавяць авіяцыйныя баі, і хто адмысловую увагу праяўляе менавіта да гэтых вучэнняў, напэўна, гэта можа быць цікава. Внимание! Слева от вас до разведку целей и цели указания группам ударных вертолетов выполняет вертолет Т-52. Самолет выведкі гэта быў І-52, калі не памыляюся, а К-52 гэта самолет, які нанёс цяпер удар і нібыта знішчыў радыёлакацыйную устаноўку праціўніка. Шчыра скажу, што мне за спінамі аператараў, якіх сапраўды вельмі шмат, якія тут занялі абарону каля адразу каля парэнчаў гэтага назіральнага пункту, занялі усю пляцоўку, таму мне не надта моцна відаць тое, што адбываецца ў небе. Я толькі чую і так. Вот цяпер у небе верталёты Ми-8.
Не надто спрыяльнае, канечне, надвор'е для назірання за такімі вучэннямі, бо і дождж, і туман, можа быць, відаць не настолькі добра, як хацелася б. Пачуўшы баясловы, падляцелі бліжэй. Я вам шчыра прызнаюся, што абсалютна не разумею, адкуль раздаецца вось гэты гук. Што гэта за гук? Трэба гэта дадаткова высветліць у вайскоўцаў. Ну, апроч уласна гуку самалётаў. Гэта гук знішчальнікаў, праўда, яны лятуць высока над аблокамі, таму іх не чуваць, але ёсць шанец, што недзе ў нейкі прасвет іх будзе відаць, а не толькі чуваць. Нагадаю, што мы з вами на палігоне Ружанскім. Гэта Берасцейская вобласць, гэта авіяцыйны палігон. І тут журналістаў і міжнародных назіральнікаў запрасілі паглядзець, як адбываецца авіяцыйная частка вучэнняў сумесных расійска-беларускіх вучэнняў «Захад-2017». Вот то, што мы чуем і не бачым, гэта якраз знішчальнік МіГ-29. Пра гэта паведамляе вайсковец, які тлумачыць сцэнар гэтай часткі вучэнняў. Вось цяпер іх відаць. Чатыры знішчальнікі. Кажуць, што яны вядуць паветраны бой.
справа от вас для нанесения удара. Управляю слева от вас для нанесения удара по площадке армейской авиации противника заходит звено самолетов Су-25. Злева цяпер абяцаюць, што мы, я спадзяюся, што ўсё ж такі ў трансляцыі таксама будзе відаць звяно самалётаў Су-25. Внимание! Атака самолетов Су-25 по назначенным целям. І яны праводзяць атаку па вызначаных цэлях. Так, ведаю, што існуе адно слово беларускі вайсковы слоўнік. Ну, на жаль, не паспела з ім знаёміцца дакладна. Удар по площадке армейской авиации противника звеном самолетов Су-25. Хороший был. Шикарный. Но этот удален. Надеюсь, он там стоит камера? Гук сапраўды быў хорошы, як тут кажуць аператара, але ці было штосьці відаць, гэта складана. Вот. Цяпер самалёты Су-25 наносяць авіяцыйныя ўдары. Шкада, калі тэхніка гэтага не перадае. Ну, гэта такое, гэта ўражвае ў любым выпадку. Яшчэ раз паўтаруся, што надзвычайная ўвага да гэтых вучэнняў Захад 2017. Мы таксама збіраем на сайце у зоне Захад 2017 усю самую падрабязную інфармацыю пра то, што адбываецца на саміх вучэннях. Группа самолетов Су-25 выполнила задачу по нанесению удара по площадке армейской авиации.
Нагадаю, што мы з вами на Ружанскім палігоне назіраем за часткай вучэнняў, якая заключаецца ў практыкаваннях у нанесенні авіяцыйнага удару. Час ад часу відаць у небе самалёты, бо ўсё ж такі дождж і такі моцны туман, але затое здорава чуваць, як гэтыя самалёты гучаць і як гэтыя удары наносяцца. За намі шмат вельмі з намі вельмі шмат журналістаў і замежных журналістаў, вельмі шмат беларускіх, ну і таксама за намі вельмі шмат замежных назіральнікаў, асабліва з краінаў Балты, ёсць таксама з Нарвегіі, са Швецыі, з Польшы. Увага да гэтых вучэнняў сёлета надзвычайная. Мы таксама, Радыё Свабода стварыла адмысловы сайт «Захад 2017». Калі вы зойдзеце на нашу старонку свабода.орг, там саму версію можна яго пабачыць, самая дэтальная інфармацыя пра тое, што адбываецца на вучэннях і тое, што адбываецца вакол вучэнняў, якія меркаванні маюць конт гэтага мерапрыемства замежныя палітыкі, можна прачытаць там. Самолеты Су-34. Вы сможете наблюдать нанесение удара по взлетно-посадочной полосе аэродрома противника. Это там, это тоже взлетный самолет поставить. Даже не рассчитывать, что тебе здесь будет взрывать перед твоим носом. Ничего не будет. Это просто камуфляж. Театр. Курорт. Не будет. Или если взорвут самостоятельно. Ну хотя бы самостоятельно. Пиротехник. Су-34 воздушно-космических сил Российской Федерации. Кажа, што гэта два расійскіх самалёты Су-34 нанеслі удар па сваіх цэлях. Але ці было гэта бачна, складана сказаць. Тут надо радио работать, а не телевидение. Олег, наверное, можно не включать. Справа от вас к полигону приближается пара самолетов Су-34. Журналисты не выбирают тут, конечно, выразов, видать, кепска. Вооруженных сил Российской Федерации. Пакуль нейкі чарговы этап, раскажу, што вучэнні пачаліся 14 верасня і адразу узнікла такая дваістая сітуацыя, паколькі зранку таго ж 14 верасня Міністэрства абароны Расійскай Федэрацыі на сваім сайце паведаміла, што танкі першай танкавай арміі ідуць маршам на палігоны Беларусі. Можа быць, не так актыўна звярнулі б на гэта ўвагу, калі б праз некалькі гадзінаў Міністэрства абароны беларускае не абвергла гэтую інфармацыю і не заявіла, і цэлы дзень не стамлялася паўтараць, што ўсе войскі і ўся тэхніка з боку Расіі, якая маецца ўдзельнічаць у сумесных расійска-беларускіх вайсковых учэннях на тэрыторыі Беларусі, ужо знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі. Ніякіх танкаў больш не чакаюць. Так і не высветлілася, што якім чынам з'явілася гэтая інфармацыя, але учора стала вядома, што першая танкавая армія Расіі з заходняй вайсковай акругі, яна прымае удзел у вучэннях, і асабісты склад, прынамсі, гэтай арміі знаходзіцца на Барысаўскім і на Зіповіцкіх палігонах.
Пра гэта падчас брыфінгу распавёў прадстаўнік Міністэрства абароны Беларусі Уладзімір Макараў. Ну і таксама, калі я не памыляюся, дагэтуль невядома, ці прыбудзе ў Беларусь Уладзімір Пуцін, каб наведаць частку вучэнняў на тэрыторыі Беларусі. Стала вядома, што Александр Лукашенко плануе наведаць актыўную частку вучэнняў. І таксама невядома, ці паедзе беларускі прэзідэнт у Расію. А вот якраз таки ў 2013 годзе прэзідэнты Расіі і Беларусі наведвалі вучэнні сумесна. Яны былі ў Беларусі на Гожскім палігоне, гэта Гарадзенская вобласць, і пасля разам накіраваліся ў Калінінградскую вобласць. Ну, вучэнне і само быццё на полігоне гэта сапраўды вельмі гучная справа. Нанесение удара парой самолетов Су-34 по дежурному звену на взлетно-посадочной полосе аэродрома противника. Тое, што мы чулі, гэта была пара самалётаў Су-34. Ну, чуем, што гэта вельмі гучна, можна толькі пашкадаваць жыхароў навакольных вёсак і гарадоў. Мы былі ў такіх вёсках, і людзі, канешне, скардзяцца на тое, што вельмі гучна, прычым гучна заўжды, бо вучэнні адбываюцца не толькі сумесныя, беларускія вайскоўцы таксама досыць актыўна вучацца. Ну, у адной з вёсак нам распавялі, што штогод мяняюць вокны ў сябе ў дамах. Я ўжо казала, што шмат міжнародных журналістаў тут прысутнічае. У тым ліку украінскіх журналістаў бачыла, ну, прынамсі некалькі СМІ ёсць. І таксама з намі на Ружанскім палігоне журналістка грамадскага тэлебачання Наста Станько, якую шмат хто ведае з нашай аўдыторыі і па жывых трансляцыях, і па рэпартажах тэкставых, і ўвогуле проста ведае ў твар. Наста, раскажыце, якая цікавасць, цяпер увогуле якое стаўленне ва ўкраіне вот менавіта да гэтай падзеі, да гэтых вучэнняў? Я думаю, що в Україні, можливо, було навіть занадто багато сказано ще до початку навчань про ці навчання. Можливо, можна сказати, що якась і доля істерії була навколо цих навчань. Бо зараз ми вже говоримо з військовими експертами тут в Білорусі, взагалі з політологами, з політиками і опозиційними. І ми розуміємо, що очевидно там те, про що говорилось, наприклад, про те, що під приводом навчань будуть перекидати там сотні тисяч російських військових поблизу українського кордону, чого, звісно, всі бояться. Що цього не буде, і важко уявити, що тут така кількість військових може бути перекинута без того, щоб їх помітили, а ми не помічаємо все ж таки цього. То ми приїхали спеціально, щоб перевірити і подивитися, яка реальна є картина, чи це дійсно лише навчання, чи все ж таки щось є за цим. Поки що я бачу, що це навчання, але, наприклад, мені дуже цікаво, чому отут, на цьому полігоні ми спостерігаємо, як бомблять нібито аеродром противника, але це носить навчання оборонний характер. І мені складно зрозуміти, що є легенда про цих сепаратистів, то я не знаю жодних там терористів-сепаратистів зараз в світі, які б мали літаки чи аеродром.
Але я пригадую події в Україні, там в Донецькій області і в Луганській, де були захоплені, наприклад, Донецький аеропорт зараз є захоплений якраз сепаратистами навпаки. Тобто цікаво будемо запитувати насправді військових білоруських, що означають якби ці дії, чи це дійсно умовний характер, чи все-таки якийсь інший. Ну от калі ви тут знаходзіцеся, у вас склалася нейкае іншае ўражанне пра тое, што ёсць гэтае вучэнне, вот асабістыя вашыя назіранні? Ну, я була раніше на навчаннях там наших українських. Для нас, якби головне, це головне завдання журналіста це показати, якою є картина насправді, так чи та паніка, яка там була, якби нагніталася і в нас, чи вона має місце. І я рада, як там не журналістка, громадянка, що на щастя ні. Але я розумію, що це якась така, те, що я бачу, що це якась така демонстрація сили, але в інформаційному плані з Російської Федерації. Ми бачимо, що це там частково росіянам вдалося, тому що подивіться, яка кількість журналістів з усієї Європи та зі всіх країн, які є сусідами Білорусі, і не тільки. Ми бачимо представників Швеції, Норвегії, так. Тобто ажіотаж довкола якби був створений, і разом з тим це дає можливість там Росії показати картинку, що типу yes we can, так, ми можемо, якби що захочемо, і ми, в принципі, яка в мене складається враження, що Росія в цих навчаннях якби заправляє і сама якби йде першим номером, і як вона хоче це побудувати. І ця історія з Шнорією, вона також, з одного боку, звісно, це весело, і ми бачимо, як це все як мем піднімається, з іншого боку, історія сепаратизму, і ніби всі звернули увагу на цей такий мем. Ну, воно і весело, і сумно водночас, бо ми знаємо, що таке в Україні, так. Ось так. А да Беларусі вот все ж таки было заўжды стаўленне в Украіне як такой братскай краіны. Вот гэтые вучэнні, то, што яны праводзяцца ў 17-м годзе на фоне того, што адбываецца ва Ўкраіне, яны падрываюць трохі вот гэты імідж і такі давер да Беларусі, да беларусаў. Ці ўсё застанецца па-ранейшаму і вас заспакойваюць тыя словы, які кажа Міністэрства абарони? Ви знаєте, якщо говорити, наприклад, про керівництво держави української, то частково там суспільство ставило питання і політики опозиційні, чому, наприклад, Олександр Лукашенко приїхав в Україну з офіційним візитом, і ця зустріч була президентів в Києві 20 липня, коли вбили на річницю вбивства Павла Шеремета, так, який був там і українським, і білоруським журналістом, і ми знаємо, як Лукашенко відносився до нього, і це була для журналістської спільноти частина якась незрозумілий знак питання, а чому саме в цей день, але як заспокоювали, якби, суспільство, громадськість, журналістів, що це саме для того, щоб нічого не відбулося, зараз буде, я думаю, гучно, щоб нічого не відбулося тут на навчаннях, тобто, щоб навчання ці спокійно пройшли, і нібито Лукашенко, принаймні, так пояснювали, тобто, запевняв українського президента, і все, що тут буде все гаразд, і ця зустріч була потрібна. Але що не вселяє довіри до того, що там Олександр Лукашенко контролює ситуацію в Білорусі, це історія Павла Гриба. Ви, мабуть, знаєте про неї, так? Тобто сама якби думка про те, що тебе можуть викрасти з території там Білорусі, будь-кого з українців, тому що ніхто не розуміє, чому цього хлопця так викрили там ФСБ, і зараз ми знаємо, що він в Росії опинився, і як на це реагувала білоруська якби влада, ну тобто ніяк, нічого не зробивши. Це якби ще одне свідчення, на жаль, яке говорить про те, що не можна сказати, що білоруська влада контролює ситуацію в своїй країні повністю, так. На жаль, просто це з очевидних фактів такий висновок випливає. Дякую вялікі. Настя Станько, журналістка громадського телебачення з України, була у нас у прямому ефірі. Ми з нею на Ружанському полігоні. Це авіаційний полігон, тут відбувається, і ми вам показуємо, калі надвор'е дазваляе гэта бачыць, авіацыйную частку сумесных расійска-беларускіх вайсковых вучэнняў «Захад-2017».
Ну вот з таго, што распавядала Наста, напэўна, варта ўдакладніць сітуацыю з Паўлам Грыбом. Гэта малады грамадзянін Украіны, які прыехаў на тэрыторыю Беларусі ў Гомель да сваёй сяброўкі і пасля гэтага апынуўся ў Краснадары, у Расіі і быў абвінавачаны там у тэрарызме. Гэта выклікае шмат палітычных пытанняў у дачыненні паміж Беларусю і Украінай, настолькі, што на вышэйшым узроўні ва ўкраіне гучаць меркаванні і парады для украінцаў не наведваць тэрыторыю Беларусі, маўляў, гэта можа быць небяспечна. Менавіта з-за актыўнасці тут расійскіх спецыяльных службаў і праваахоўных органаў. А ты включал? Ну, такім чынам 17 верасня запрасілі беларускіх і замежных журналістаў, а таксама замежных назіраднікаў на Ружанскі палігон. Надвор'е не надта спрыяльнае для таго, каб назіраць за вучэннямі авіяцыі. Не так добра нам відаць тыя самалёты і верталёты, якія тут над намі ў небе лётаюць, затое добра чуваць. На рабочее поле полигона выходит самолет Су-24 для выполнения разведки результатов удара. Выполняет разведку самолет Су-24 Воздушно-космических сил Российской Федерации. І от цяпер абяцаюць, што справа з'явіцца расійскі самалёт Су-24 і ў яго мэты выведкі. І на гэтым мы будзем сканчаць нашу жывую трансляцыю з Ружанскага палігону. Сачыце, калі ласка, за тым, што адбываецца на сумесных расійска-беларускіх вайсковых вучэннях «Захад-2017» на нашым сайце. Заходзьце на старонку «Свабода.орг», там ёсць зона «Захад-2017» і ўся самая дэтальная інфармацыя пра вучэнні і вакол іх, там яе можна знайсці. Мы таксама абяцаем, што будзе фота і відэарэпартаж з гэтай часткі вучэнняў і працягваем нашу працу аж да 20 верасня, афіцыйнага дня заканчэння гэтых вучэнняў у 2017 годзе. Будзем развітвацца з вамі. Усяго найлепшага.